Добрага ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку. Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Вы готовыя адправіцца са мной у Афрыку? Калі зараз? Так, адразу пасля дабраранка. А школа? А ўсе астатнія заняткі? Можна даведацца, чаму такая спешка? Трэба ратаваць сланоў. А што з імі здарылася? Ім патрэбны акуляры. Лесік, можа ты дасі свае, ці пашукаеш запасныя? Пачакай. Акуляры ў кожнага павінны быць свае. Іх падбірае доктар, і імі нельга абменьвацца. Ой, а як жа мы будзем ратаваць слонікаў? Трэба хутка знайсці доктара, які падбірае акуляры. Такі доктар называецца акуліст ці афтальмолог. Усе дзеці ходзяць да яго раз у год. А я хожу нават часцей, таму што доктар правярае, ці не пагоршыўся мой зрок. І калі трэба, прапісвае мне новыя акуляры. Вось, такога доктара трэба прывесці сланам. Кася, ты так расхвалявалася, што нічога не зразумець. Сланы, акуляры, што да чаго? Я даведалася, што ва ўсіх сланоў дрэнны зрок. Можа, яны шмат сядзяць за камп'ютарамі? Даша, ты лічыш, што зрок у сланоў сапсаваўся ад гэтага? Калі доўга сядзець за камп'ютарнымі гульнямі, ды пры гэтым яшчэ і не памятаць пра правілы роўнай спінкі, то зрок сапсуецца вельмі хутка. Дзяўчынкі, пачакайце. Але ў сланоў няма камп'ютараў. Увесь час яны праводзяць на свежым паветры. Чаму ж тады яны дрэнна бачаць? Аказваецца, яны могуць разгледзець толькі тое, што знаходзіцца якраз перад іх носам. Дакладней, перад іх хобатам. Не хвалюйцеся за сланоў Афрыкі. Яны штогод праходзяць агляд у доктара. Сланы сапраўды дрэнна бачаць, але ім гэта не перашкаджае. Як так? Чаму доктар не прапісвае ім акуляры? Кніжкі сланы не чытаюць і на дошку не глядзяць. Ім дастаткова таго зроку, які ў іх ёсць. Часцей за ўсё яны даведваюцца пра ўсё, што адбываецца вакол не з дапамогай зроку, а з дапамогай вушэй ці нават сваіх ног. Так, вушы ў іх вельмі выразныя. Быццам вялікія парасоны. Сланы чуюць вельмі добра. Можна лічыць, што вушы сланоў сапраўдныя антэны, якія ўлоўліваюць кожны шолах. А яшчэ сланы вельмі тупаюць. Калі яны ідуць, можна падумаць, што адбываецца сапраўдны землятрус. Але гэты землятрус дапамагае сланам абменьвацца інфармацыяй. Гэта ім замяняе тэлефон? Менавіта так. Па тупату сланы могуць даведацца, дзе знаходзяцца іх сваякі, і папярэдзіць, калі побач нейкая пагроза. А мне успомніўся вядомы верш. У мяне зазваніў тэлефон. Хто гаворыць? Слон. А слон можа проста патупаць нагамі і званіць яму не абавязкова. Значыць, ратаваць сланоў не трэба? Не трэба. Акуляры шукаць не будзем. Тады я проста перадам ім прывітанне ад дабраранка. А зараз можам зрабіць зарадку для вачэй. Правильно, такая зарадка будзе карыснай і дзецям, і дарослым, і сланам таксама. Усе памятаюць простыя практыкаванні. Глядзім у адзін бок, у другі, і зноў у адзін і ў другі. Цяпер можна пакруціць вочкамі, быццам малюем круг. Старайцеся! Трэніруйцеся! Круг, яшчэ круг. А зараз давайце моцна заплюшчым вочкі. Зрабілі. А цяпер адкрыем вочкі і паглядзім ранішні мультфільм. Прагляд мультфільма – гэта сапраўдны вітамін для настрою. Мульцік можна глядзець бясконца. А яшчэ бясконца можна гуляць. Так што дарослыя зараз могуць нам пазайздросціць. Калі нас зараз глядзяць дарослыя, яны таксама могуць далучыцца да нашай гульні. Можам праверыць, хто хутчэй дасць адказ на нашы пытанні, дзеці ці іх бацькі. Адразу папярэджу, што пытанні будуць складаныя. Гэтым гледачоў дабраранка не напужаеш, Лесік. Нашы гледачы разумнікі і справяцца з любымі пытаннямі, нават з пытаннямі з падвохам. Калі ўсе гатовыя, можам пачынаць. Адкажыце, калі ласка, які музычны інструмент нагадвае крыльца матылька? Я спачатку уяўлю матылька, а потым пачну ўспамінаць музычныя інструменты.
Нашы гледачы вельмі разумныя і далі адказ. І гэта арфа. Сапраўды, арфа выглядае як крыльца матылька. Толькі вось памеры у арфы значна большыя. Але гучыць яна чароўна. Думаю, што арфа – любімы музычны інструмент матылькоў. Пад гукі арфы яны любяць танцаваць свой вальс. А зараз другое пытанне. Слухаем вельмі уважліва. Якая жывёла дае свой волас, каб зрабіць смычок для скрыпкі? Так, думаем. Волас павінен быць доўгім і трывалым? І зноў нашы гледачы былі першымі. Агучваем правільны адказ. Для смычка скрыпкі бяруць волас коня. Цяпер моя чарга задаваць пытанне. Мы гатовы шукаць адказ. Навошта італьянскія скрыпачы кладуць у свае футляры ад скрыпак жабак? Жабак? Ква-ква? Так, іх. Дакладна не для таго, каб жабкі падпявалі на канцэртах. Зусім не для таго. Даша, адкажы, калі ласка, а яны вынімалі жабак перад канцэртамі? Так, вынімалі. І, вядома, жабкі не сцераглі сам інструмент. Кусацца, як сабакі, яны не ўмеюць. Што ж тады? Адказаць самой? Адказаць? Нешта нічога ў галаву не прыходзіць. Навошта скрыпкам жабкі? І навошта жабкам скрыпкі? У іх саміх даволі гучны голас. А справа ў тым, што скрыпачы перад канцэртам даставалі жабак і гладзілі іх. Ой, а навошта? Можа, гэта такая добрая прымета? Пачакайце. Я успомніў, што за прымета такая. У 18 стагоддзі італьянскія скрыпачы лічылі, што перад канцэртам трэба абавязкова пагладзіць жабку, каб рукі не пацелі. Значыць, усё дзеля таго, каб добра трымаць смычок. Вы заўважылі, што мы цудоўна пагулялі і справіліся нават з самымі складанымі пытаннямі. Значыць, самы час глядзець мультфільм. Сябры, а што вы будзеце рабіць сёння пасля заняткаў? У мяне адразу гурток па авіямадэліраванні. Лесік, ты марыш пра неба? Мару. Зараз я вучуся маленькія копіі самалётаў і верталётаў рабіць. А вось вырасту і буду рабіць сапраўдныя. А можа, і за штурвал сядзеш? Усё магчыма. Час яшчэ ёсць. Буду многа вучыцца, каб здзейсніць сваю мару. А я сёння іду на спектакль. Мае сябры зрабілі пастаноўку і будуць паказваць яе мне на школьнай сцэне. Кася, ты чаму маўчыш? У мяне ёсць адна важная справа, але я вельмі хачу ад яе адмовіцца, дакладней адкруціцца і зусім на яе забыцца. А што ў цябе за справа такая? Нават гаварыць не хочацца. Я іду да зубнога доктара на праверку. Гэта вельмі важная справа, і прапускаць яе нельга. Гэта я ведаю, але я вельмі баюся. У цябе баліць зуб? Нічога ў мяне не баліць, але я ўсё роўна баюся. Нават пачынаю дрыжаць. Ужо зараз. Кася, яшчэ нядаўна я таксама баяўся наведваць зубнога доктара, але ўзяў сябе ў лапы, падправіў вушкі і пайшоў на праверку. І што табе сказаў доктар? Што ў мяне зубы ў поўным парадку. І не было нічога страшнага? Зусім нічога. Нават прыемна, калі доктар гаворыць, што мае зубы здаровыя. А мне трывожна. Калі хочаш, мы пойдзем з табой. Падтрымка сяброў заўсёды дапамагае. Можа, вы сходзіце замест мяне? Не, пойдзем разам і пачакаем цябе. Не хвалюйся, ўсё будзе цудоўна. І ты будзеш усміхацца прыгожай, здаровай усмешкай. Сябры, вы памятаеце, колькі разоў на дзень трэба чысціць зубкі? 2 разы ў дзень. Абавязкова ранкам і ўвечары. Падзялюся адной інфармацыяй. Можа, табе ад яе будзе лягчэй, Кася. Знакаміты казачнік Ханс Хрысціян Андерсон вельмі баяўся хадзіць да зубнога доктара. Ды і ўвогуле баяўся зубнога болю. Нават калі ён быў дарослым чалавекам? Нават тады. Ён лічыў, што калі страціць зубы, то знікне і яго дар пісьменніка. А дзеля таго, каб захаваць свае зубы здаровымі, трэба і наведваць доктара, нават калі нічога не баліць. Для прафілактыкі. Зубкі я губляць не жадаю, таму набяруся смеласці і пайду да доктара. А мы з табой. А зараз давайце паглядзім яшчэ адзін мультфільм.
Час развітвацца і бегчы на заняткі. Цудоўнага дня! І цікавых адкрыццяў. І да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку!